Пасля 2020 года тысячи, а то і десяткі тысяч наших суайчыннікаў уцякалі з Беларусі ў розныя краіны. І адзін з такіх папулярных накірункаў была Сакартвела. Краіна, якая прыняла шмат беларусаў, бо паміж Беларусю і Сакартвела дзейнічае бязвіз. Шмат хто з нашых суайчыннікаў выкарыстаў Сакартвела як перавалачны хаб, тут адчыняліся візы ў еўразвяз. Але тут застаюцца людзі, якія полюбілі гэтую краіну, якія хочуць у ёй жыць і якія падаліся тут на міжнародную абарону, бо Сакартвела падпісвала Жэнеўскую канвенцыю аб уцекачах. Саму краіну ў гэтыя дні ліхарадзяць. Вясной быў прыняты сумна вядомы закон аб іншагентах. Ён выклікаў спрэчкі і неадназначную ацэнку як унутры краіны, так і на міжнародным узроўні. 28 кастрычніка адбыліся парламенцкія выбары. Праз месяц пасля іх пачаліся масавыя вулічныя акцыі, бо людзі пратэстуюць супраць парадкаў, якія ўводзіць правячая партыя «Грузінская мечта». Каля 70 нашых суайчыннікаў падаліся на міжнародную абарону ў Сакартвела. І хоць некаторыя справы разглядаюцца ўжо некалькі год, яшчэ ні адзін з нашых грамадзянаў не атрымаў станоўчы адказ. Я пагаварыў з некаторымі нашымі суайчыннікамі, якія жывуць у Сакартвела і якія змагаюцца за права на прытулак. Вы глядзіце беларускі крок, заставайцеся тут, паехалі! Падставай для маштабных пратэстаў у Сакартвела стала зробленая 28 лістапада заява прэм'ер-міністра Іраклія Кабахідзе. У прыватнасці ён заявіў, што ўлады не будуць ставіць пытання аб пачатку перамоваў з еўразвязам да 2028 года. У снежні 2023 краіна афіцыйна атрымала статус кандыдата ў чальцы еўразвяза. Але пасля прыняцця закона аб іншаагентах прадстаўнікі еўрапейскага звяза заявілі, што працэс уступлення Сакартвела ў звяз фактычна спынены. Пры гэтым паводле апытанняў каля 70% насельніцтва падтрымлівае будучыню краіны ў Еўропе. Дзярждэпартамент Злучаных Штатаў Амерыкі заявіў аб прыпыненні стратэгічнага партнёрства з Сакартвела у сувязі з рашэннем партыі «Грузінская мечта» прыпыніць уступленне ў еўрапейскі звяз. Еўрапарламент таксама 28 лістапада прыняў рэзалюцыю, якая абвяргае вынікі нядаўніх парламенцкіх выбараў у Сакартвела. Прэзідэнт Сакартвела падтрымала пратэстоўцаў. Першая моя суразмоўца – гэта Марына Зялёная, чэмпіёнка света па тайскаму боксу, трэнерка, якая вясной 2023-го уцякла з Беларусі ў Сакартвела. У студзені 24 года Марына падалася на міжнародную абарону, але атрымала адмоўны адказ. Чым Марына займаецца ў гэтай краіне? Яна выкладае тайскі бокс і кікбоксінг. Яна трэніруе людзей з рознай фізічнай падрыхтоўкай. Тут яна стварыла вельмі цікавую спартовую ініцыятыву гамарджоба прывітання, дзе розныя трэнеры дапамагаюць людзям спраўляцца са стрэсавымі сітуацыямі ў сваім жыцці. Сама Марына кажа, што ў яе ёсць дзейсны беларускі пашпарт да 2027 года, а міжнародная абарона ў першую чаргу патрэбна яе сыну, бо у яго пратэрмінаваны пашпарт. І гэта стварае дадатковыя праблемы, бо сына трэба хутка ўладкоўваць у школу, ён не можа атрымаць медыцынскія паслугі. Аб тым, як развіваецца справа Марыны Зялёнай, распавядае сама Марына. Падалася на міжнародную абарону са сваім дзіцяцем, у якога кончыўся пашпарт у 6 год. І мой сын папаў пад гэты людажорсткі заказ лукашэнкаўскі, як і астатнія дзеткі, а таксама і дарослыя, якія не могуць атрымаць дакументы.
Я дарослая, у мяне яшчэ 2 гады працуе мой дакумент, але ў майго дзіця ўжо ніякіх дакументаў няма. У январы 24 года і мы крышачку з Романом Кісляком паскорылі апрацоўку нашых дакументаў, таму што мы пачалі рабіць пікеты і гаварыць аб тым, што калі вы замінаеце разгляд спраў, то юрыдычна гэта адказ. Ёсць такая форма супраціву, калі людзі не разглядаюць дакументы шмат часу. І такім чынам праблема недзе знікае сама з сабой. Вось грузіны пачалі такое рабіць з беларускімі кейсамі. Ні адзін беларус з 2020 года не атрымаў абароны ў Сакартвэла, на жаль. У адвакацыі не заўсёды зразумела, якіх вынікаў чакаць, і вынікі ли гэта, і можа гэтыя вынікі я смагу разглядзець толькі цераз некую колькасць год. Зараз я бы хацела атрымаць дакумент на свайго дзіцяці, ну і таксама на сябе, альбо зразумець, што з беларусамі не будуць працаваць ніяк, і такім чынам планаваць мне і астатнім людзям магчымасць цераз нейкі гуманітарны карыдор з'ехаць з Сакартвэла, калі ў нас няма магчымасці легалізавацца, і гэта для нас праблема. Калі нам адказалі ў дэпартаменце міграцыі, у адказе было напісана, што мы павінны пакінуць Сакартвэла на працяг 30 дзён. І адзінае месца, куды мой дзіцёнак без пашпарта можа прыехаць, гэта са спраўкай у Беларусь. Гэта не вельмі ўваходзіць у мае планы, таму я падала скаргу у суд белізскі, і зараз я чакаю адказу на сваю скаргу, дзе я дадала дакументы, у якіх напісана ўсё тое, што бывае з людзьмі, калі яны пападаюць у беларускія турмы. На жаль, зараз становішча ў іх кепскае, і катаванні, і парушэнне правоў чалавека ў Беларусі маюць сістэматычныя становішчы. Усё, што я магу рабіць як чалавек, які не мае магчымасці пастучацца напрыклад, у грузінскі парламент і сказаць там: людзі, што вы робіце? Я раблю пікеты, прымаю іх удзел, я распавядаю грузінам аб гэтае становішча, я шукаю магчымасці дагрукацца да чыноўнікаў са сваімі справамі. І таксама, калі ў мяне ёсць магчымасць, я асвятляю падзеі беларусаў у медыа. З 2019 года до 2024 па абарону ў Сакартвэла звярнулася 73 грамадзяніна Беларусі. Адмову ўжо атрымаў 31 чалавек. Пасля атрымання такіх адмоў пачынаюцца масавыя скаргі ў Тбіліскі гарадскі суд. Згодна з даследаваннем, больш за ўсё беларусаў звярталіся па гуманітарны статус у 2023 годзе. Гэта 21 чалавек. І 32 чалавекі ў 2024. Сакартвэла адна з краін, куды беларусы эмігравалі, ратуючыся ад рэпрэсій. Туды ж рэлакавалася істотная частка і IT-сферы Беларусі. Сакартвэла пакуль працуе добры закон пра пікеты, і не трэба нічога гаварыць, вы можете прыйсці і сказаць: мы тут робім пікет. Мы, калі затрымлівалі нашых людзей на мяжы беларусаў і адказвалі ім у магчымасці падацца на міжнародную абарону, мы з Романом Кісляком і тымі, хто далучаўся да нас, праводзілі пікеты каля Міністэрства па міграцыі, каля патрульнай службы, Міністэрства ўнутраных спраў, Міністэрства па міграцыі, каля канцылярыі Міністэрства ўнутраных спраў. І мы шукалі, хто павінен за тое, што нам адказваюць. То есть мы мяняем гэтыя месцы, каб пагаварыць з вялікай колькасцю людзей, бо ў нас няма прамога калідора з чыноўнікамі, і мы спрабуем размаўляць цераз пікет і цераз пасланне, што мы тут, мы прыйшлі паглядзець у вочы тым, хто парушае правы беларусаў, і спытаць, чаму вы гэта робіце. Можа, вы памыляецеся, можа, вы чагосьці не ведаеце, так мы вам можам аб гэтым распавесці. У Сакартвэла прывыклі, што людзі размаўляюць рознымі магчымасцямі, і у тым ліку пікетамі,
пікетаваннямі, і людзі прыходзяць паразмаўляць. Нас фіксуюць, прыязджае ГАИ, распавядае, чаму, спрашивае нас, записывае нашыя даныя, і абавязкова стаіць экіпаж альбо паліцэйскія, каб супраць нас не правялі контрпікет, бо адзін раз мы сустрэлі мужчыну, які правёў супраць нас пікет. Ён выслухаў усё тое, што мы яму гаварылі, але ён не ўслыхаў, ён быў мужчына ўжо дарослы зашмат, і ён сказаў, што Лукашенко плохі, і нам тут не трэба стаяць з гэтым беларускім флагам, і трэба ўзяць сцяг Грузіі і стаяць толькі з ім, а Лукашенко плохі. І мы яму гаварылі, так мы таксама гэта думаем, але наш гэта нацыянальны сцяг, ён крычаў: не царвіце сцяг, Лукашенко плохі. І паліцэйскія не давалі яму нам мешаць, таму што іх таксама інструктуюць, што не трэба мешаць людзям выяўляць, выказваць свае пачуцці і патрабаванні. Пакуль так гэта працуе. Што будзе потым, мы не ведаем. У Сакартвэла адбываюцца пратэсты, а разам з імі ператрусы ў офісах апазіцыйных палітыкаў. У 2003 годзе падчас рэвалюцыі ружаў у Сакартвэла былі лідары аб'яднанай апазіцыі: Михаил Саакашвили, Зураб Жванія і Ніно Бурджанадзе. Жванія стаў прэм'ер-міністрам, Бурджанадзе спікерам парламента, а Саакашвили прэзідэнтам. Цяпер лідараў няма. Палітыкі ўдзельнічаюць у пратэстах на агульных падставах, як грамадзяне. У іх быў шанец стаць лідарамі, але яны яго ўпусцілі. Актыўнай пазіцыі больш чым дастаткова. Людзі пратэстуюць шмат начэй запар. Паліцыя разганяе і збівае пратэстоўцаў, аблівае іх халоднай вадой з вадамётаў, прымяняе слізацечны газ, але людзі ўсё яшчэ стаяць і прыходзяць новыя. Пратэст – гэта вельмі важны элемент, але рэвалюцыі робяць палітыкі, а людзі на пратэстах толькі дапамагаюць. На сённяшні дзень сітуацыя ў Сакартвэла напружаная, калі не сказаць нават, што крытычная. Усё пачалося пасля таго, як кіраўніцтва краіны адмовілася ад курса на еўраінтэграцыю, прыпыніўшы перамовы аб уступленні краіны ў еўрапейскі звяз. Гэта ўсё выклікала масавыя пратэсты па ўсёй краіне. У буйных гарадах Сакартвэла праходзяць пікеты і акцыі, якія ладзяць як школьнікі, студэнты, так і дарослае насельніцтва краіны. Ці стане Сакартвэла небяспечнай краінай для беларусаў? Што будзе далей з краінай? Гэтымі пытаннямі сёння задаюцца тысячы людзей, а трэба ўлічваць, што ёсць беларусы, у якіх пратэрмінаваныя дакументы, якія не ведаюць, што рабіць далей у сітуацыі, якая склалася на сённяшні дзень. Не ўсе могуць актыўна выказваць сваю пазіцыю, як гэта робіць Роман Кісляк і як гэта робіць Марына Зялёная. Па дадзеных нацыянальнай статыстычнай службы Сакартвэла ў гэтай краіне на сённяшні дзень пражывае каля 15 тысяч нашых суайчыннікаў. І гэтая лічба з кожным днём памяншаецца. З гэтай краіны адбываецца масавы адток у тыя краіны, дзе больш бяспечна, дзе больш камфортна для жыцця. Таксама, калі Сакартвэла будзе збліжацца з Расіяй, а нагадаю, што паміж Беларусю і Расіяй дзейнічае адзіная база вышуку, таксама невядома, ці пачнуцца экстрадыцыі і ці не пачнуцца дэпартацыі нашых грамадзян у Беларусь. Што будзе далей? Ніхто не ведае. Ёсць шмат прагнозаў, шмат аналітыкі, але давайте сачыць разам, як будуць падзеі разгортвацца ў гэтай краіне. Наш суайчыннік, грамадзянін Беларусі Яўген Муравіцкі, быў затрыманы напрыканцы лістапада падчас пратэсту ў Тбілісі, але пасля яго вызвалілі. 2 дні Муравіцкі правёў у ізалятары горада Сігнахі за 109 кіламетраў ад сталіцы. Пасля вызвалення яго выклікалі ў міграцыйную службу. 3 снежня Муравіцкі падаў прашэнне на прытулак, а 7 вылецеў з сакартвэльскай сталіцы ў Вільню. 25-гадовы Яўген Муравіцкі быў у ліку 10 замежнікаў, затрыманых падчас пратэсту. У Сакартвэла жыве яшчэ адзін наш земляк, чалавек з актыўнай жыццёвай пазіцыяй, праваабаронца, сузаснавальнік і намеснік старшыні беларускай дыяспары Аджарыі Роман Кісляк.
Ён таксама падаўся на міжнародную абарону, але больш чым праз год чакання атрымаў адмоўны адказ. Сам Роман плануе ісці да апеляцыйнага суда Сакартвела, і не так даўно, 25 лістапада, у яго быў адзін з чарговых судоў, на які не з'явілася старана адказчыка Міністэрства ўнутраных спраў Сакартвела. Вось што сам Роман распавёў пра сваю сітуацыю і сітуацыю іншых беларусаў, якія таксама подаются на международную оборону у этой краине. Я приехал в Грузию, в Сакартвело в 2021 году, в июле. И сразу не подавался, потому что не знал еще, как вернемся или куда-то еще будем переезжать. И 2 года я здесь находился. Один раз через год в Грузии надо визараниться. Через год я сделал визаран. И следующий визаран я уже понял, что меня не пропустят. Я уже подался на убежище, потому что и паспорт заканчивался, и, в общем-то, одному из учредителей диаспоры отказали во въезде. Я понял, что я могу остаться на другой стороне границы. И в июле 2023 года я подал на убежище, я представил документы, и мне быстро отказали. Я уже понял, что, скорее всего, что мне откажут именно, потому что было видно, что они приняли какое-то решение. И да, действительно отказали, сказали, что я отвечаю критериям, которые предусмотрены Конвенцией о статусе беженца. То есть я всем критериям беженца отвечаю, но мне статус не дают, потому что нежелательно мое нахождение в Грузии по причинам госбезопасности. Русским сейчас тоже не дают, гражданам России. Выпадки такие были? Раньше давали, да. Я смотрю по статистике, граждан России есть, кому дали. Украинцам дают статус гуманитарный, потому что они не бегут от своего правительства, от своего государства, они бегут от войны. Поэтому это немножко другое, но им статус дают гуманитарный, да. Право на убежище или право на гуманитарное, это все охватывает понятие международная защита. Просто убежище — это более высокий статус, когда ты убегаешь, когда что-то тебя преследует внутри. Ты не можешь обратиться к своему государству, оно либо само преследует, либо кто-то, какие-то группы внутри страны преследуют, и ты не можешь обратиться за защитой. То есть государство перестает тебя защищать с точки зрения прав человека. Вот в этом случае работает право на убежище. То есть они, в принципе, белорусам всем отказывают. Вот когда они начали отказывать до выборов, это, скорее всего, все связано с выборами, какие-то страхи, что мы здесь активные белорусы, которые активно протестовали и умеют протестовать. В Беларуси здесь приехали, нас здесь много, 14 тысяч. И наверное, такая есть фобия, и они приняли решение где-то на каком-то уровне нам отказывать. И вот всего белорусов около 60 подало, это очень мало. По сравнению даже здесь больше. Я вижу фамилии там с Пакистана, с Индии, с Сирии, там видно, что больше таких дел. Белорусы мизер подаются на убежище, но даже те, которые мизер, им стали отказывать. И сейчас пошел такой, можно сказать, вал массовые отказы, уже около 20 человек им отказали, это много за 2 месяца. И я думаю, что это продолжится, пока что продолжится. К сожалению, так. Конечно, это все нарушает. Сейчас почти все отказы обжалуются в суд. Мы друг другу помогаем, собираемся, обсуждаем, как это лучше сделать, белорусы, и в Батуми, и в Тбилиси, этих 2 кустах. И кто-то, конечно, не раскрывает, что он проситель убежища, тогда мы не можем друг другу помочь, да, то есть сами действуют. Но кто приходит на эти встречи, мы собираемся, есть общие чаты, есть каналы, обмениваемся информацией, переводим, этот перевод доступен для всех, там какие-то документы. Мое дело, оно было связано, сначала оно было таким слабым кейсом, потому что у меня не было подтвержденного уголовного дела, я проходил там только свидетелем. Но статья такая неприятная, акт терроризма. То есть у меня обыск в доме проводили по статье о терроризме. Я к этому делу вообще никакого отношения не имею, но это такая практика органов Беларуси. Взять любое дело и прийти в любой дом и сказать, что мы считаем, что в этом квартире, в этом доме есть предметы, которые связаны с этим уголовным делом. И так пришли ко мне, искали они, конечно, другое, документы, забрали пачку документов, все цифровые носители, 7 часов обыскивали, что забрали, я даже не знаю, что забрали. И неделю спустя я уехал, потому что,
не было смысла, мне не давали бы. Всех моих коллег почти задержали. Весна 14 июля, ко мне пришли 19 июля, а 26 июля, 25, вот ночь с 25 на 26 я улетел. И в принципе, наша задача здесь в департаменте миграции, а если кому отказали в суде, это доказать, что нас ждет в Беларуси. То есть мы говорим о тех же нарушениях, которые осуществляются в отношении нас, белорусов, и показываем, если мы возвращаемся, что нас ждет. Нас ждет задержание, арест, пытки, жестокое обращение, негуманное. То есть, ну вот как с политическими обращаются, это и желтые бирки, и ПКТ, и ШИЗО, и продление срока, кому-то и смертная казнь грозит. Да, вот, ну, вот есть у меня в 2 статьях, которые инкриминированы, есть смертная казнь предусмотрена. Нагадаю, 5 верасня 2023 года Лукашенко вырашыў, што дыпламатычныя місіі Беларусі за мяжой больш не будуць выдаваць грамадзянам новыя пашпарты або працягваць дзейсныя. Усё гэта можна зараз зрабіць толькі ў самой Беларусі, і гэта зусім непрымальна для тых соцень тысяч людзей, якія пакінулі краіну з-за палітычнага пераследу. Шмат хто з тых, у каго ёсць магчымасць, асабліва палітычныя ці грамадскія актывісты, з'язджаюць з Сакартвэла, бо прасцей легалізавацца ў той жа Польшчы ці Літве, але ёсць і тыя, хто застаецца. У меня сначала был очень слабый кейс, потому что у меня вообще не было никаких документов, только проведенный обыск. И был протокол обыска, обещали моей матери его дать, но в конце и не дали КГБ. Только вот то, что я в СМИ давал, что у меня был обыск, это вот как бы мне помогало. Но в процессе, пока я был здесь в Грузии, я вошел в Координационную раду, 1 раз вошел, еще уголовное дело получил. Потом, когда мы участвовали в выборах, еще 1 уголовное дело. То есть еще плюс 2 уголовных дела. Ну и стало совсем просто, как бы в плане доказывания. Просто вот раз и возбудили уголовное дело, где 6 статей, в том числе измена государству, и ну там все вокруг экстремистского. И стало проще как бы доказывать. Вот я, находясь в Грузии, поэтому мне не отказали по причине, что я как бы не отвечаю критериям. Они мне сказали, что я отвечаю критериям беженца, но госбезопасность считает, что я какая-то угроза для грузинской страны, для государства. Вот. Какая? Неизвестно. Я уже пытаюсь выяснить несколько месяцев, какая именно эта угроза я представляю, что я нарушаю, территориальную целостность могу нарушить, или экстремистская, или террористическая, я даже не знаю, не понимаю. Вот. Ну, я думаю, что шаг за шагом, если мы вообще не сможем узнать это, то как бы, ну, в суде это будет странно выглядеть, потому что мы должны что-то оспаривать, какие-то аргументы приводить, на что? То есть здесь как бы станет вопрос об отказе в правосудии, если я не узнаю, по каким причинам. Вот сегодня были вот на акции, мы рассказывали полицейским, они очень сильно удивлялись. Они видят здесь картинки с Лукашенко, который ругает чиновников за обосранных коров. А как бы, ну, а ситуацию с правами человека, конечно, вот, ну, в том информационном пузыре, где они находятся, это никто не знает. То же самое и адвокаты, то же самое и судьи. Пока что это не знают, и мы должны это представить, показать, как на самом деле в Беларуси происходит ситуация с правами человека и что нас может ждать. Они думают, ничего страшного, вам ничего не грозит, вы можете вернуться. Ой, мы пикетировали в многих местах. Одну акцию мы провели в Батуми, у полицейского участка, они очень нервничали. Уже где-то около 15 пикетов, таких мини-митингов мы провели здесь, у разных, у пограничной полиции, у департамента миграции МВД, у главного офиса МВД несколько акций, у патрульной полиции, то есть везде по-разному, везде неожиданно, как бы у офиса президентки, вот сегодня 2 раз у канцелярии правительства. В суде мы тоже, в суде тоже нарушали, не принимали наши бумаги. Я тоже подавал, мне отказали принятие, нарушив свой же закон. В общем, проводили такое пикетирование в разных местах, и сейчас к нам уже привыкли, в общем-то. Сразу какой-то вот, когда мы выходим, сразу неожиданно прибегают, выясняют, есть какое-то напряжение. А потом, когда выясняют, что это белорусы, все выясняют, созваниваются. Уже там, кто вот координирует вот эти все, там
эти дежурные части или оперативные, они уже знают, что белорусы приходят, мы ни на кого не нападаем. Просто с этими флагами, как бы лозунги, можем песни включать, можем там свистеть, свисток, но в принципе мы ни на кого не нападаем, наши акции, вот эти малочисленные, к сожалению, сегодня было 4, но бывало и 2, и 1 выходил, потому что, ну, это людей можно понять, люди боятся, что их тоже в Грузию не пустят или откажут в убежище. Поэтому все как бы вот так больше затихли. Нам терять нечего, потому что мы уже в процедуре, поэтому мы выходим. В разных местах и отношения в целом на 95% нормальные. Было 2 раза, когда были такие как бы конфликтные такие ситуации, прохожие, как бы, ну, можно сказать, что нападали, меня срывали флаг. Но я сразу же сказал полиции, задержите его, выясните, по крайней мере, кто он, его данные, и все, его остановили. И несколько часов его держали, пока они приехали и не разбирались, не составили все протоколы. То есть право на, вот, на митинги, право на собрание, право на выражение мнения здесь работает, здесь окей. Здесь, вот. Пока не работает право на убежище. Вот это сломалось. Не работает, невозможно подать на границе. Внутри страны можно войти в процедуру, пока нас не трогают, пока нас не высылают, и это хорошо. Но рано или поздно они пишут даже в своих ответах, что когда все закончатся суды, вы должны в течение месяца покинуть территорию Грузии. А куда я поеду, кроме как Беларуси? Потому что паспорт в феврале, пока вы рассматривали, у меня закончился паспорт, срок его действия. Я не могу никуда поехать, никто не признает мои документы, кроме самой Беларуси, которой я могу вернуться и сесть в тюрьму. Когда не пускали, мы делали много акций, когда вот не пускали нашу девушку в Батуми, Батумскую, ее и так и не пустили, Женю Гацака не пустили, Андрея Мелешко не пустили, вот, ну, кто в диаспоре. Ну, вот такие акции. И, в принципе, они уже знают, что мы уходим с такие акции. Сейчас мы проводим акции о том, что, в общем-то, мы попадаем с этими отказами, мы попадаем на дискриминацию по признаку национального происхождения. Это воспринимается как расовая дискриминация. Конвенция против всех форм расовой дискриминации считает это одной из форм расовой дискриминации, когда вот, ну, всех белорусам всем отказывают. Сирийцам там кому-то дают, а всем белорусам отказывают. Это дискриминация. Для нас, как гражданского общества белорусского, которое вот как бы включено сейчас внутрь, вот мы вот, наше гражданское общество как в изгнании в разных странах, в том числе и в Грузии, он очень сильно, очень много неправительственных организаций, журналистов и целых редакций газет здесь работает в Грузии, очень тихо, незаметно, но я знаю, что, ну, они работают. И, конечно, это создает напряженность. Это такую правовую неопределенность создает. Ты не знаешь, ну, чем все это закончится, и ты не можешь планировать жизнь, потому что, ну, в какой-то момент тебя попросят отсюда уехать, а ты купил машину, там устроил, все, как бы, дети в школе или в садике, все устроено, жизнь устроена, как бы ты хочешь, вот, ну, выстроить жизнь, а ты не можешь. В какой-то момент тебя просят уйти. Это называется как бы нарушение принципа правового государства. Да? То есть такая правовая неопределенность. Власть может так действовать, может так, то как бы нормально живите, то как бы нет, мы не хотим. То есть, конечно, люди, нормальный человек не хочет такой неопределенности находиться, и, конечно, ну, люди уезжают. Все члены Координационной Рады, которые жили в Грузии, кроме меня, они уехали из Сакартвела. Вот я остался, и Марина Зеленая, которая избралась, она уже как бы избралась, она тоже в процедуре, она не уезжает. Я лічу, што дзе б мы не былі, трэба нашу повестку уздымаць, нашу боль таго, што, ну, вось у Грузіі нам, напрыклад, адмаўляюць, да, а потом пачнуць і ў еўрапейскіх краінах адмаўляць, таму што, ну, у Грузіі ж нармальна адмаўляць, мабыць, і ў Еўропе нармальна, вось, то бок гэта такая барацьба за беларусаў з майго боку. А зараз я бачу, ну, што беларусам адмаўляюць, дык чаго я буду зараз падавацца на прытулак, калі, ну, як бы нічога не вырашана, незразумела, ці мне яго тут дадуць, ці не. Таму зараз вырашаць праблему з паспартам я буду пытацца праз Польшу, спрабаваць праз Польшу, так. То бок зараз буду рабіць візу ў Польшу і там уже падавацца на прытулак, таму што, ну, відавочна, там намного лепшая сітуацыя з прытулкам, чым вось у Грузіі, дзе ребятам адмаўляюць, ну, з відавочным кейсам таго, што яны пераследуюцца ў Беларусі. Справа Марыны Зялёнай картвельскімі ўладамі перанесена на сакавік 2025 года. У Романа Кісляка ўсё ідзе значна хутчэй, і ўжо напрыканцы 2024 будзе яшчэ адзін суд па скарге.
На думку актывістаў, іхныя справы развялі па розным датам спецыяльна, хаця яны рухаліся аднолькава, каб на прыкладзе рамана паглядзець на тое, як справу можна закруціць далей. Але пікеты, якія ладзяць актывісты ля розных дзяржаўных устаноў у Тбілісі, ужо зрабілі рэзананс. Цяпер абодва актывісты перакананыя, што менавіта гэтыя акцыі падштурхнулі Сакартвела да больш хуткага разгляду іхніх справаў. Роман Кісляк і Марына Зялёная працягваюць змагацца за права на прытулак. Акрамя ўсяго прочага, я пабываў на працы ў Марыны ў спартовым клубе Warriors Тбілісі, дзе займаюцца розныя людзі, у тым ліку з Еўропы, ёсць нашы суайчыннікі. А што я пабачыў? Я пабачыў цёплую атмасферу, я пабачыў выдатнага трэнера і нават змог паразмаўляць з Марынай падчас адной з трэніровак. Гэта Warriors Тбілісі, гэта кузніца чэмпіёнаў. Тут шмат працуе, трэніруецца спартоўцаў і трэнероў. І я таксама трэнірую, я тут выкладаю тайскі бокс. У мяне група для людзей, тых, хто займаецца для сябе, тых, хто займаецца прафесійна. Таксама шмат дзяўчын, якія прыходзяць, каб навучыцца самаабароне, і мужчын таксама. У мяне ёсць невялікая група для дзетак, бо гэта таксама вельмі вастаўбавана. І добрая атмасфера, цудоўныя сябры, спартоўцы. Мне бы хацелася прынесці сюды інклюзію і задаволенасць ад гэтага віда спорту. Цяжка было знайсці працу? Слухайте, мне заўсёды працы хапала, трэба было аб гэтым падумаць, таму, канешне, не ведаю. Праца гэта же не грошы, а працую. Я думаю, што мне было гэта лёгка, таму што я працавітая дзяўчына, як і шмат беларусак, якія зараз пакінулі краіну. Ці пасябравала ты з калегамі, іншымі трэнерамі ў гэтым клубе? Канешне. Гэта немагчыма працаваць у клубе і не сябраваць з калегамі. Бо грузінскія трэнера, яны даволі кантактныя. Гэта ўсё хлопцы, якія займаюцца ММА, альбо кікбоксінг, альбо класічны бокс. І мы друг друга разумеем, што, як, каму. Тут шмат спартоўцаў, якія займаюцца, і калі яны уставшыя, я таксама разумею, чаго. Ці шмат беларусаў сярод тваіх вучняў? Гэта хвалі. Бывае, што гэта амаль большая палова мае трэніроўкі. Бывае так, што гэта траціна альбо 2-3 чалавекі, а бывае так, што адні толькі беларусы, бо я таксама раблю адчыненыя трэніроўкі, я праводжу майстар-класы. Таму складана сказаць колькасць такую каждадзённую, але траціна будзе кожны раз. Чым трэнерская праца ў Тбілісі адрозніваецца ад такой жа працы ў Менску? Нічым. Всё тое самае? Можа толькі тое, што зараз у Беларусі, каб працаваць трэнерам, тебе патрэбна мець дазвол ад улады, такую паперку, у якой будзе напісана, што ты не прымала ўдзел ні ў якіх пратэстах і ты падыходзіш для улады Лукашенка по сваім характарыстыкам. Крышачку такое паніжэнне чалавечнасці у трэнера. Тут таксама шмат чаго-то такога, чаго ў мяне кожны раз захопліваецца сэрца. Напрыклад, гэтыя горы, калі ты выходзіш, такі вау, паўсюль горы, гэта вельмі прыгожа. Сябры, хочу вас папярэдзіць, што 16 лістапада 2024 года судом Ленінскага района Гародні YouTube-канал «Беларускі крок» прызнаны экстрэмісцкім. Разам з YouTube-каналам экстрэмісцкімі прызнаныя мае сацыяльныя сеткі, Facebook і Instagram, а таксама тэлеграм-канал «Беларускі крок». Сябры, калі вы жывеце ў Беларусі, падумайце пра вашу бяспеку. А калі вы жывеце за мяжой, вы можаце заданаціць на «Беларускі крок» і дапамагчы развіццю канала. Усе спасылкі на данаты будуць унізе пад гэтым відэа. Усім дзякую, хто дапамагае «Беларускаму кроку». Пакрочылі разам і далей. У Фейсбуку я бачыў, што у цябе ёсць яшчэ адна ініцыятыва гамарджоба прывітання. Так. Распавядзі, што гэта такое? Гэта адчыненыя трэніроўкі, да якіх можа далучыцца кожны пажадаючы.
Гэта бесплатна ці як? Гэта месца, дзе трэнеры знаходзяць сабе новую працу, новых хлопцаў альбо дзяўчат, альбо персон, якія хочуць з імі займацца. І яны за гэта атрымліваюць данаты. То есть, калі вам падабаецца праца, вы можете пайсці ў зал к трэнеру, калі вы хацеце нейкі асаблівы досвед, альбо можете займацца і данаціць яму. У Тбілісі вельмі прыгожае, прыемнае надвор'е. Йога, хайкінг, лёгкая атлетыка на розных стадыёнах. Школа бега, у нас дзяўчына майстар спорта па бегу давала. У мяне ёсць тайскі бокс, але ён такі адаптаваны, бо мы робім практыкаванні на вуліцы. І, канешне, там няма гэтых удараў у галаву, але калі ты ходзіш па Тбілісі, там шмат такіх цёмных завуголляў. І ты ідзеш і думаеш, ну, неяк неёмка. І гэта памагае крышачку па-іншаму сябе адчуць у вялізным горадзе. Ну і, канешне, людзі, якія ездзяць на гэтыя трэніроўкі, яны сацыялізуюцца, яны размаўляюць друг з другом, яны гледзяць на горад. Калі я толькі пачынала, у мяне былі людзі, якія гаворылі, вот я першы раз за год выехаў і сеў на аўтобусе. Мне падабаецца культура спорта, калі кожны можа прыйсці ў зал, калі група вялікая, калі ёсць розныя групы, ёсць там для дзяцей, ёсць для жанчын, альбо для тых, хто такі першапачаткоўцы. Есть група для тых, хто гатовіцца да спаборніцтваў, і я бы хацела, каб у мяне была магчымасць вялізнай колькасці людзей. Ну і таксама я магу гаварыць пра Тбілісі, а, канешне, Грузія, Сакартвела, яна вялікая, і яшчэ ёсць людзі, якія займаюцца адзінаборствамі, і я думаю, што калі бы быў запыт на тайскі бокс, а у нас ён у Беларусі быў, таму што ў нас шмат сілавікоў, яны займаюцца ў том ліку ў залах, і яны гэты залы экіпіруюць, ходзяць туды, і такім чынам у нас у Беларусі, канешне, зашмат тайскага боксу. У Грузіі гэта барацьба, гэта дзяцінства, яны борацца, яны могуць бароцца ў пяске, гэта вельмі таксама прыгожа, калі хлопцы, што бы не случылася, у них все закончваецца барацьбой. Яны упалі, пакаціліся, ўсё, і борацца. Для мяне тайскі бокс гэта роўнасць, магчымасць і гармонія, бо быць злым карысна. Беларусы не коцікі. Покажи свае шкарпэткі, у якіх ты на трэніроўку ходзіш. Выдатна. Бел-чырвона-белыя. Ну і таксама у мяне ёсць дыванок на маёй майке Михаіла Осіпова. Гэта Адам і Ева уходзяць з раю. У яго ёсць шмат такіх прыгожых малюнкаў. Гэта адзін з улюбленых, і нягледзячы на тое, што гэта майка ўжо сціралася амаль 150 разоў, все равно тут ён ёсць, і кожны раз, когда я яе бачу у люстэрка, я адчуваю задавальненне, бо я адзела нешта для мяне прыгожае. Больш за ўсё я бы хацела бы пабыць у такіх местах, дзе знаходзяцца такія джунглі грузінскія, і гэтая будоўля, якую чамусьці людзі аставілі, бо тут шмат людзей, якія строілі, будавалі без дазвола, і яны сышлі, і гэта будынкі все разваліваюцца, і туды запаўзаюць джунглі, апутваюць нейкімі там в'юнкамі, свісаюць, нейкія жывёлы там ходзяць у кустах. Вот я б хацела бы там пабываць, бо тут, конечно, ты так цікава распавядаеш пра Сакартвела. Скажы шчыра, а па-менску, па-беларусі сумуеш? Можа, я зараз себе не дазваляю сумаваць, бо у гэтым практыкаванні няма ніякай карысці. Я шмат чаго раблю у межах беларускай суполкі, таму у мяне шмат людзей, якія са мной размаўляюць пра Беларусь, о Беларусі, пра будучыню Беларусі. І я зараз не заўсёды думаю, што было далей, бо я гляджу, што будзе потым. І вот я зараз вельмі сумую па той будучыні, якая ў нас будзе потым. Вот гэта так, гэта мне вельмі хочацца пабачыць. Арнольд, распавядзі, як ты трапіў у тайскі бокс і што ўвогуле ў Тбілісі робіш? Ну, увогуле я з'ехаў з Беларусі напрыканцы жніўня 2020 года. Зразумела, па якіх прычынах. Па палітыцы. Так, конечно. Я попаўся лукашыстам 10 жніўня, у ноч з 10 на 11 потрапіў у Фрунзенскі РОВД, там мяне катавалі.
потым у Жодзіна, потым пасля ўсяго, што адбылося, мой ментальны стан быў вельмі дрэнны. І вось, дарэчы, як я патрапіў да Марыны, таму што я пачаў не толькі работаць над ментальным сваім здароўем, але і над фізічным. Год назад я... Атрымоўваецца, што адзінаборствамі ты пачаў у Сакартвэла займацца. Так. Я ўвогуле быў вельмі мірны, такі спакойны хлопец, пацыфіст. Але жыццё вось такое. І я адчуваў сябе бездапаможным, бяссільным пасля падзеяў 2020 года. І вось гэта было мой як бы крок до таго, каб вярнуць сябе моц, вярнуць сябе ўпэўненасць. Марына, я думаю, што ў Марыны ёсць місія. Яна, думаю, пра яе распавяла і вельмі падабаецца. І вось на прыкладзе Марыны бачна, як лукашэнкаўская Беларусь пазбавілася лепшых людзей. І, канешне, мы у такіх умовах, калі мы самі па сабе, да, і увогуле пасля Беларусі лукашэнкаўскай гэта вылучаная бездапаможнасць лукашэнкаўскай Беларусі, ад яе таксама трэба час пазбавіцца. Очень классно. Очень оригинальное упражнение, техника. Тренировался где в многих странах. Везде, конечно, по-разному, но вот что здесь очень особенно, это вот каждое упражнение какое-то там, прям продумано, что именно ты тренируешь. Вот. А откуда ты сам? Я из Нидерландов. Я вообще в Таиланде 2 месяца учился по тайскому боксу. Везде, конечно, по-разному, но здесь вот, я говорю, очень интересно. Есть тоже некоторые... Такого, что в Таиланде нет, хоть оттуда и спорт. Занимаюсь уже месяца 3 у Марины. Очень понравилось, всегда хотелось попробовать себя в каких-то боевых искусствах, и очень рада, что получается. Выпадкі, калі беларусам адмаўляюць ва ўездзе ў Сакартвэла, на жаль, учасціліся. Вясной 2024 года грамадзянка Рэспублікі Беларусь не змагла вярнуцца ў Сакартвэла з Турцыі, куды адправілася на візаран. У красавіку 2023-го сакартвэльскія памежнікі не ўпусцілі ў краіну актывіста беларускай дыяспары Аджарыі Яўгена Гацака. Ён быў змушаны з'ехаць у Польшчу разам са сваёй сям'ёй. 16 верасня адбылася яшчэ адна гучная справа. Журналіста радыё «Рацыя» разам з дачкой не ўпусцілі ў Сакартвэла. Ён прыляцеў у аэрапорт Кутаісі з Польшчы, дзе ён меў свае ўласныя і працоўныя справы. І больш чым за 20 гадзін яго і дачку пратрымалі ў кутаіскім аэрапорце. І ў канцы канцоў іх не дапусцілі ў краіну. Яны былі вымушаныя з'ехаць зноў у Польшчу. Сям'я Андрэя засталася разарваная. Жонка з малодшай дачкой жыве ў Батуме, сам Андрэй са старэйшай дачкой жыве у Беластоку. Вось што сам Андрэй распавёў пра сваю справу больш чым праз 2 месяцы, як яна адбылася. Андрэй, прайшло ўжо больш за 2 месяцы, як цябе не пусцілі ў Сакартвэла. Як пачуваешся ў Польшы? Што робіш? Проживаюся потиху Польшу Лыны. Проживаюся, вон дочка там, сзаду за моей спиной сидит за компьютером. В школу уже пошла. Я працую на радио, працую. Ще в некальких проектах працую, роблю. Журналистские там некоторые невеличкие доследования роблю. И крама троху. Крама національної символіки, так? Так, якая была там у Батумі. Тут мы с нашей крамой адметнасць беларускай гарадзянскай супрацоўнічаем, супольны проект збіраемся рабіць, аб'ядноўваць 2 крамы. Так што неяк спрабуем. Зразумела. Распавядзі, як там усё адбылося? Вось прайшло ўжо шмат часу, і як сённяшніх рэалій ты паглядаеш на тое, што здарылася 16 верасня ў аэрапорце ў Кутаісе?
Слухай, я лічу, што гэта ўсё адбылося, як это сказаць, я не назову это такой спецоперацией, как некоторые там лічаць, да, и я назову гэта таким недарэчным складзеннем абставін, так скажем. Я так разумею, што ўсё ж таки гэта была не дэпартацыя, а недопуск цябе і тваёй дачкі на тэрыторыю Грузії. Так, и глядзі, ситуация была такая, что мы были первыми, кто тады 16 верасня перед выборами заявил про гэта. Потому что выпадки такие здараліся и раней, что Так. людей просто не пускали на территорию Грузии. Атрымоўваецца, А мы былі- што людзі маўчалі, ніяк не афішавалі гэтыя выпадкі Так. свае. Так, и таких выпадков мне уже тут, я тут в Польше, сказали, что их было десятки. Мгм. И люди не хотели афишевать гэты выпадки. Люди думали, что они там прорвутся там, в другую смену. Люди там прорвутся праз другі КПП. Проедут там неким іншым чынам на тэрыторыі Грузии. Вось. И гэтыя люди просто молчали и ничего не казали. Мгм. Вось. Я был первым, кто про гэта пачал заявлять, что вось Грузия, глядите, ребята, мы там сидим в этой нейтральной зоне, нам ничего не кажут, нас ничего не допускают, до нас людей не допускают. Вось. И мы были теми, кто про гэта заявил открыто. Мгм. Атрымоўваецца, што вас не ўпусцілі і ты збіраешься ці ўжо падаўся на міжнародную абарону ў Польшчы? Слушай, я не подавался на международную оборону Польши. Мне, мне тут все здзіўляюцца, чему я ранее в Польше не з'явіўся. У меня есть карта поляка. Так. И я маю право на подачу на, как это называется, на сталый побыт это называется, на ПМЖ. Постоянный место жыхарства. Не на ВНЖ, не на часовые, Так. это по-беларуску вид на жыхарство, а на постоянный место жыхарства. Я на наступным тыдні буду подаваться на постоянный вид на жыхарство. Что дае мне право праз 3 гады атрымаць грамадзянство польское. Угу. Вось. У меня тут есть коллеги в Белостоку уже, якія маюць польское грамадзянство. Угу. Вось. И потом я буду поступово проситься на, то есть подаваться на этот сталый побыт, и потом буду проситься и подаваться на грамадзянство польское. Угу. Зразумеў. А што з тваёй справай? Я так разумею, што ёй займаліся юрысты, ці вядзецца якое-то абскарджванне таго, што цябе разам з дачкой не дапусцілі ў Сакартвэла? Слухайте, я вам так скажу. Я знаходжуся ў Польше. Так. То, чым займаюцца грузинские юристы, там, ассоциация молодых юристов, международные юристы в Грузии. Яны до гэтага часу нічога так і не сказали. Ці займаюцца яны мою справай, ці цікава ім гэтая справа. Я нічога не ведаю. Угу. Бо гэтым павінен быў займацца Роман Кісляк. Роман Кісляк займаецца зараз тым, што у яго самога куча праблем, якімі ён мусіць займацца. Угу. Чалавек, які без пашпарта жыве ў Грузіі, гэта, конечно, без ніякага пашпарта. У яго няма ніякіх дакументаў. Атрымоўваецца, што твая жонка разам з малодшай дачкой засталася там у Батуме. Ці мяркуеце вы ўсё ж такі з'яднаць сям'ю, ці мяркуюць яны пераехаць да цябе і да старэйшай дачкі ў Беласток? Слухай, збіраюцца. Не магу дакладна сказаць, калі, мы дату не ведаем. Вядома толькі адно, што гэта адбудзецца цягам, можа быць, гэтага навучальнага года. Вось, таму што, па-першае, жонка там мае сталую працу, лесніць працу, ўсё добра. Вось яна там намесніца дырэктара вялікага адукацыйнага цэнтра у Батуме. Вось, а тут у Польшы ёй прыйдзецца ўсё сваё жыццё пачынаць з нуля.
Сябры, нагадаю, што вы глядзелі беларускі крок. Калі для вас бяспечна, то падтрымайце канал донатам, падабайкай, падпіскай. Нагадваю яшчэ раз, што беларускі крок прызнаны экстрэмісцкім. Да новых крокаў, сябры. Усім дзякуй. Жыве Беларусь і слава Украіне!